У Беларусі першы трохвагонны дызель-цягнік ДП-3 яшчэ пройдзе абкатку і выпрабоўванне. Затым яго аблюбуюць на Магілёўскай чыгунцы. Пакуль жа пасажырам прапануецца аднавагонны варыянт. Так-так, вы не дачулі, зараз адзіны вагон, гэта таксама цягнік. Да горада Касцюковічы можна дабрацца і звычайным дызель-цягніком, але новы адпавядае сучасным патрабаванням камфорту і якасці. Да паслуг пасажыраў прадстаўлены зручныя салоны, мягкія крэслы з індывідуальным рэгуляваннем спінкі падлакотнікаў. Для пасадкі і высадкі пасажыраў з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі прадугледжаны адкідны трап. Совсем другой уровень защиты от шума, то есть здесь более спокойно ехать. Летом, естественно, здесь прохладно, не так, как в дизель-поезде. Здесь установлена климатическая установка, то есть летом это прохладно, зимой это тепло. Санитарная норма в обыкновенном дизель-поезде у нас 11 градусов установлена санпин. Для поездов бизнес-класса температурная норма 18 градусов. Але галоўная перавага такога аднавагоннага паравоза – хуткасць. Шлях з пункта А ў пункт Б скарачаецца амаль удвая. Да, гораздо быстрее. Это является очень приятным моментом в данном случае. Раньше это было 4,5 часа, сейчас час 20, полтора. Вядома, за зручнасць трэба плаціць. Квіткі да горада Касцюковічы ў гэтым аднавагонным цягніку каштуюць у два разы даражэй, чым у дызелі. Не 14 тысяч рублёў, а 28. Тут кожны выбірае сам. Кацярына Градніцкая, Александр Дашук, навіны, рэгіён.